У СССР не вельмі падабалася, што Караткевіч расказваў беларусам пра іх арыстакратыю. Гэта былі буйнейшыя магнаты. У Радзівілаў, напрыклад, было звыш 5 мільёнаў дзесяцін зямлі. Людзі з неабмежаванай уладай. Нехта з Радзівілаў, калі яму прапанавалі трон, сказаў, на што мне быць каралём? Я ёсць Радзівіл. Гэта людзі, якія на працягу ўсяго сярэдневякоўя вяршылі палітыку вялікага княства літоўскага, а гэта значыць і Беларусі, і Рэчы Паспалітай. І чамусьці мала хто памятае, што, напрыклад, Мікалай Чорны Радзівіл надрукаваў у Брэсце Біблію, што Радзівіл сіротка напісаў дзённік аб падарожжы на бліжні ўсход, што Міхал Казімір Рыбанька заснаваў у Нясвіжы друкарню, што жонка ягоная была рэжысёрам і заснавальнікам першага нясвіжскага тэатра, што астрожскія, напрыклад, будавалі цэрквы, падтрымлівалі брацтвы, развівалі пісьменства на Ўкраіне і Беларусі, заснавалі школы ў Слуцку, Тураве, Уладзіміры Суздальскім, друкарню ў Астрозе. Таму мы не павінны глядзець на гэтых людзей толькі праз чорныя акуляры, як і не павінны глядзець на іх толькі праз акуляры светлыя. Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай.